Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоца Настя Пчанькова. Польша плануе пашырыць буферную зону на мяжы з Беларусю. Пра гэта паведаміў міністр унутраных справаў і адміністрацыі краіны Томаш Сімонек у эфіры польскага тэлеканалу TVN24. Міністр абгрунтаваў гэтае рашэнне цытата гібрыднай агрэсіі супраць Польшчы. Прычыны не знікаюць, хаця з розных прычын, у тым ліку праз халодную пару года, колькасць спробаў незаконнага пераходу меншая. Буферную зону ўвялі сёлета 13 чэрвеня на 90 дзён. У верасні яе дзеянне працягнулі яшчэ на 3 месяцы. Зона ахоплівае тэрыторыю на мяжы з Беларусю працягласцю 60 кіламетраў і шырынёй ад 200 метраў да некалькіх кіламетраў. Польскія ўлады пайшлі на гэты крок, каб супрацьдзейнічаць нелегальнай міграцыі. Манашак Свята-Елісаветінскага манастыра прагналі з кірмаша ў польскім Шчэцыне. Спынення продажу іхнай прадукцыі дамагліся мясцовыя беларусы. Беларусы Шчэцыну зладзілі пікетаванне каля намёту мінскіх манахінь. Актывісты стаялі з плакатамі, якія распавядалі пра падтрыманне Свята-Елісаветінскім манастыром рэжыму Лукашэнкі і расійскай агрэсіі ва ўкраіне. Пікет заўважылі польскія медыа, дзякуючы розгласу, у якіх арганізатары кірмаша разарвалі з манашкамі дамову на продаж іхнай прадукцыі. Беларусам стане лягчэй зрабіць візу ў Іспанію. Візавы цэнтр гэтай краіны змяніў правілы падачы дакументаў. Цяпер беларусам пры запісе на падачу патрэбная фотаідэнтыфікацыя. Плануецца, што гэтая захада дапаможа змагацца з пасярэднікамі, якія займаюць вольнае месца на падачу. Адзначаецца, што пасля ўвядзення зменаў з'явіліся новыя даты. Пры гэтым частка беларусаў выказала незадаволенасць новай працэдуры, бо аказалася, што прайсці фотаідэнтыфікацыю ўдаецца далёка не ўсім. Загружалі новыя фота, падыходзілі да манітора бліжэй. Далей вынік адзін. Вы не прайшлі тэст. Падчас 5-га дня пратэстаў у Тбілісі затрымалі 34 асобы. Пра гэта заявілі ў МУС краіны. Пры затрыманні сілавікі ўжывалі вадамёты і слезацечны газ. Сутычка паміж пратэстоўцамі і паліцыі ўспыхнула ўчора ўвечары. Сілавікі пачалі выцісняць дэманстрантаў адразу пасля таго, як людзі сабраліся. У адказ на прымяненне слезацечнага газу і дамавых гранатаў удзельнікі акцыі запускалі піратэхніку. Агулам за 5 дзён пратэсту паводле МУС Грузіі затрымалі больш як 200 асобаў. Праваабаронцы паведамляюць пра жорсткае абыходжанне затрыманымі. Кажуць, што іх жорстка збівалі і нават пагражалі згвалтаваннем. Пратэсты ў Тбілісі і іншых грузінскіх гарадах распачаліся на фоне рашэння ўладу аб прыпыненні перамоваў аб вступленні краіны ў еўразвяз. На беларускай АЭС пачаўся рамонт першага энергаблоку. Паведамляецца, што ён праходзіць штогод і мае планава-папераджальны характар. Падчас рамонту адбудзецца частковая перазагрузка ядравага паліва. У актыўную зону рэактару увядуць каля 25 цяпловыдзяляльных зборак са свежым палівам. Таксама плануюць правесці тэхнічную дыягностыку абсталявання, кантроль стану асноўнага металу і зварных злучэнняў трубаправодаў. Адзначаецца, што адказнымі за рамонт выступае персанал АЭС, а таксама беларускія і расійскія падрадныя арганізацыі. Мінздароўя абнавіла тарыфы на кансультацыі лекараў-спецыялістаў. За выключэннем стаматолагаў, кошты на іхныя паслугі засталіся ранейшыя. Гэтак максімальны тарыф на першасны прыём у спецыяліста другой кваліфікацыйнай катэгорыі усталяваны ў памеры ад 35 беларускіх рублёў. А вось каб трапіць да лекара, які акадэмік НАН альбо доктар медычных навук, давядзецца заплаціць 57 рублёў. Пры гэтым другі прыём у гэтага ж спецыяліста абыдзецца ўжо ад 21 до 32 рублёў. Даражэйшымі будуць кансультацыі. Тут кошты вагаюцца ад 42 до 85 рублёў у залежнасці ад кваліфікацыі і навуковых ступеняў доктара. Новыя тарыфы пачнуць дзеяць 1 лютага. У Мінску на вуліцы Матусевіча адбылася аварыя з удзелам маршруткі і Тэслы. У выніку ДТЗ адна пасажырка трапіла ў больніцу. Паводле ДАІ маршрутка выехала па-за межы праезнай часткі ў выніку сутыкнення з Тэслай, пасля чаго ўрэзалася ў дарожную агароджу і светлафор. У выніку пацярпела 34-гадовая пасажырка мікрааўтобуса. Пра ейны стан нічога не вядома. Прычыны аварыі высвятляюцца. Яшчэ адна аварыя адбылася ў Полацку на вуліцы Цэнтральнай. 25-гадовы кіроўца аўтобусу наехаў на 59-гадовую жанчыну, якая рухалася па праезнай частцы. Паведамляецца, што жанчына атрымала цяжкія траўмы і памерла на месцы. У Беларусі зарэгістравалі першыя зімовыя траўмы. Агулам з 21 лістапада ў выніку галалёду і абмаражэннем пацярпелі больш за 5000 асобаў.
Сумны рэкорд у зімовым траўмаванні паставілі жыхары Гомельскай вобласці. Там пацярпелі 336 асобаў. У большасці прычыны звароту да медыкаў стаў галалёд. Менш за ўсё траўмаваных у Менску і Менскай вобласці – 5 і 10 адпаведна. Агулам у краіне пасля пастаноўкі дыягназу шпіталізавалі 85 асобаў. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Телеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.